народився. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пана з вами. Дитя народилося нам, Син дадений нам, і улада спочила на плечах Його, і дадуть Йому ім'я Бог моцний. Гэтымі словамі антифону на ваход распачынаем святую імшу ва ўрачыстасць нараджэння Божага Сына, нараджэння Езуса Христа. Падчас гэтай святой імшы малюся аб ласцы моцнага здароўя, Божым благаслаўленні, патрэбных ласках у жыцці, аб апецы Маці Божай і аб ласцы навяртання прашу для Гузовскага Чеслава і Геннадія, а таксама аб Божым благаслаўленні для ўсёй сям'і. На пачатку святой імшы перапросім Бога за нашу грэшнасць і недасканаласць. Спавядаюся Богу Всемагутнаму. І вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, Пане, змілуйся над намі, Пане, Пане, змілуйся над намі, Пане. Христе, Христе, змілуйся над нами, Христе, Христе, змілуйся над нами, Христе. Пане, Пане, змілуйся над нами, Пане, Пане, змілуйся над нами, Пане. Gloria in excelsis Deo, Gloria, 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 in excelsis Deo, Gloria, Gloria. Хвала на вершині Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе для великой хвалы Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне единородный, Иезу Христе, Иезу Христе, Gloria in excelsis Deo, Gloria, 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 in excelsis Deo, Gloria, Gloria.
Panie Boże, baranku Boży, Synie Ojca, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Jaki bierzesz na siebie grzechy światu, przyjmij molenie nasze. Jaki siedzisz praworuч Ojca, zmiłuj się nad nami. Bo tylko Ty święty, tylko Ty nasz Pan, tylko Ty najwyższy Jezu Chryste, z Duchem Świętym chwalę Boga Ojca. Amen. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria. Gloria. Gloria in excelsis Deo. Молимся. Боже, Ty dziewosnym czynem stworzył człowieka i jeszcze больше dziewosno odnowił Jego godność. Daj nam udział u boskości Twojego Syna, jaki przyjął naszą człowieczą naturę, jaki z Tobою żyje i wладарить у jedności Ducha Świętego, Bóg przez все веки wieczne. Читання книги пророка Ісаї, яке прихожує на горах ноги посланца, яке обвещає мир, який несе радость, і обвещає збавлення, який каже Сіону, «Владарить Бог Твой». Голос вартовників Твоїх, яны ўзнялі голос, усе разом ускликаюць, бо уласнымі вачыма бачаць, што Пан вяртаецца на Сіён. Трыумфуйце, ускликайце разом, разваліны Єрусаліма, бо суцешыў Пан народ свой, адкупіў Єрусалім. Пан адкрыў святло плячо сваё перед вачыма ўсіх народаў і ўбачыць усе межы зямлі збаўлення Бога нашага. Гэта Слово Божие. Убачили все збавлення Бога нашого. Убачили все збавлення Бога нашого. Співайте Пану новую песню, бо Он учинив чуди. Ему допомагає Його правиця, і Його святое плечо. Убачили все збавлення Бога нашого. Показав Пан своє збавлення, перед вачима народа объявил свою справедливость. Успомнив про свою верность и милосердность для дому Израиля. Убачили все збавление Бога нашего. Убачили все межи земли, збавление Бога нашего. Ускликай Пану вся земля, радуйтесь и спевайте, играйте. Убачили все збавление Бога нашего. Грайте Пану на гуслях и на арфе.
под гучание трубов и рога. Радостно вскликайте перед Паном и Владаром. Убавшими все избавление Бога нашего. Чытанне паслання да габрэяў. Шмат разоў і па-рознаму прамаўляў калісьці Бог да айцоў нашых праз прарокаў. У гэтыя апошнія дні прамовіў да нас праз Сына, якога ўстанавіў спадкаемцам усяго, праз якога і стварыў сусвет. Ён, будучы адлюстраваннем ягонай славы і вобразам ягонай сутнасці і падтрымліваючы ўсё словам моцы сваёй, здзейсніў ачышчэнне ад грахоў, сеў праваруч велічы на вышынях і стаў настолькі вышэйшым за анёлаў, наколькі больш слаўная, чым яны, атрымаў у спадчыну імя. Бо калі і каму з анёлаў сказаў ён: «Ты, сын мой, я сёння нарадзіў цябе, і яшчэ я буду яму айцом, а ён будзе мне сынам», калі ж зноў увядзе першароднага ў свет, скажа: «Няхай паклоняцца яму усе анёлы Божыя». Гэта Слова Божае. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Зазяв над нами святый день, идите, народы, поклонитеся Пану, бо великое светло сышло сегодня на землю. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Яна. На початку було Слово, і Слово було у Бога. І Богом було Слово, і воно було у Бога спрадвеку. Усе праз Його сталося, і без Його нічого не сталося з того, що сталося. У Ім було життя, життя було світлом людей, а світло світить у темрі, і темра не огарнула Його. Було світло правдиве, яке освітляє кожного чоловіка, який приходить на світ. У світі було, і світ праз Його стався, і світ не познав Його. Прийшло до свого, і свої Його не прийняли, а тим, хто прийняв Його, дало владу стати Божими дітьми. Тим, хто вірить у ім'я Його, хто не від крові, не від жадання тіла, не від жадання мужа, але від Бога народився. Слово сталося тілом і поселилося між нами. І бачили ми славу Йогону, славу, яку має від Отця одинородний, повний ласки і правди. Это слово Пана. Дорогие браты и сестры, Христос народился, Бог объявился, славим Его. Этими словами мы обвящаем радость Божьего народжения, якое найперш повинно носить духовный характер. Бо Бог в образе человека увайшов у наше життя. Браты и сестры, у апошние часы все частей проявляется тенденция вонковой падрыхтоўкі да святаў Божага нараджэння і менавіта з самого святкавання. Можам назваць такі вірус нават спажывецтва і задавальненняў разбурае наше маральнае жыццё і хрысціянскія традыцыі. Мы не дазваляем Езусу сваёй ласкай нарадзіцца ў нашых душах, і Ён не прысутнічае ў нашым жыцці.
У той самы час Бог прапануе значна большую перспектыву, чым супермаркет, матэрыяльная каштоўнасць ці задавальненне. Менавіта Бог прапануе нам вечнасць, да якой нас вядзе Езус, нараджэнне якога каго сёння святкуем. Евангельскі аповед пра нараджэнне Хрыста ўжо 20 стагоддзяў зачароўвае сэрца людзей. Яслі з немаўляткам Езуса, Марыяй, Юзафам і хатнімі жывёламі. Бачым тут у касцёле, перад касцёлам, напэўна, ніхто міма не прайшоў, але на хвілінку астанавіўся, каб паглядзець, можа паразважаць, а можа задаць сабе пэўныя пытанні, ці можа знайсці пэўныя адказы, гледзячы менавіта на гэтую стаенку. Это ўсё так прыгожа, так захапляе, што мы становімся падобнымі да дзяцей. Таму з радасцю паўтараем словы Евангелія. Нарадзіўся сёння ў горадзе Давіда збаўца, якім ёсць Хрыстус Пан. Езус збавіў нас ад граху. Але ці на гэтым яго заданне завяршылася? У наш час шматлікіх крызісаў, якія перажываем, мы ўсё больш пераконваемся, што без Божай інтэрвенцыі мы не зможам вырашыць нашых праблем. А і так сапраўды шмат у жыцці. Найперш, скажам, святкуючы сёння Божае нараджэнне, свята, калі збіраемся ў нашых сем'ях, і напярэдадні урачыстасці святой сям'і з Назарету, напэўна, гледзячы на наш свет, на нашыя сем'і, на нашае асяроддзе, можам сказаць, што крызіс сям'і з'яўляецца таксама праблемай у нашыя часы, бо сям'я з'яўляецца падмуркам грамадства. Заўважым, сярод нашых знаёмых, можа нават блізкіх, ёсць сем'і разведзеныя, разбітыя. Таму падмурак нашага грамадства не сталы. Таму што не паказвае добрай перспектывы і добрай будучыні. Заўважым таксама праблему, паразважаем над праблемай выхавання ў сем'ях. Таксама, хто выхоўвае дзяцей? Не сям'я, а вуліца, сродкі масавай інфармацыі, камунікацыі. І ў выніку чаго дзеці ізалююцца і становяцца залежнымі ад сучасных тэхналогій і амаральных звычаяў. Свет без Бога з'яўляецца светам загубленага чалавецтва, як кажа папа эмерыт Бенедыкт XVI, таму мы павінны сказаць нашае станоўчае не антыхрысціянскім тэндэнцыям. У ноч Божага нараджэння анёл пастушкам сказаў: «Не бойцеся». Гэтыя словы адрасаваны таксама і людзям нашага часу. Падобна як 20 стагоддзяў таму яны былі скіраваны да пастушкоў. Мы атрымалі збаўцу, які не пакідае нас саміх і заўсёды нас бароніць. Гэта самая вялікая радасць і адзінае рашэнне ўсіх нашых праблем. Езус кажа: «Я з вамі ва ўсе дні аж да сканчэння веку». А калі Ён з намі, то і мы павінны быць з ім, бо ў яго былі ўключаны праз сакрамент хросту. Калі Бог з намі, хто супраць нас? Пан Езус не хоча змяніць свет насіллем, сілай ці страхам. Ён выбірае дабрыню, цярплівасць, пакору. Хоча закрануць наша сэрца, каб мы, глядзячы на Божае дзіця, змянілі наше мысленне, наш погляд на Бога, на свет і на іншых людзей. Праз паслугу касцёла Хрыстус прыходзіць да нас таксама, як 20 стагоддзяў таму прыйшоў у Бэтлееме. Ён нічога не адбірае, але толькі узбагачае духа мудрасці і любові, міласэрнасці і вытрываласці, а таксама адорвае супакоем, радасцю, шчасцем і новай надзеяй. Таму неабходна адкрыць дзверы Хрысту, бо толькі ў ім мы зможам пазнаць саміх сябе. Дарагія браты і сёстры,
будучи сёння ў сваіх дамах, у сваіх сем'ях, адведваючы, можа, родных, блізкіх, знаёмых, перадавайце гэта віншаванне і гэту радасную вестку. Сёння я віншую вас з гэтым радасным і збаўчым святам Божага нараджэння. Няхай нованароджаны Езус перамяняе наше сэрца. Няхай валадарыць у іх Божы супакой, згода, добразычлівасць, любоў. Няхай жыццё кожнага з нас пераменіцца да лепшага. Амен. Цяпер вызнаем нашу веру і на словы уцелавіўся ад Духа Святога, усе станем на калені. Веру адзінага Бога, Айца Всемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і ўсяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Христа, Сына Божа адзінародна, з Айца народжана, перад усімі векамі. Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, нестворанага, адзінасуднага Ісу, праз Яго Ён за нас людзей, за нашого славення, зайшов з неба, склонився до Святого, Діва Марії, і стався чоловіком, укрижований так само за нас при Понтскім Пілаті, був замучений і похований, і на третій день воскрес паводле Писання, і взійшов на небо, сидить праворуч Отця, і знов прийде у хвалі, судить живих і померлих, і Його владарству не буде кінця. Віра у Духа Святого, Пана і Животворця, який за Отця і Сина походить, якому разом з Отцем і Сином належить поклонення і хвала, який промовляв праз пророку. Віру у один святий католицький апостольський костел, визнаю один хрест для відпущення грехов і чекаю воскрешення померлих і життя вічного в будучому світі. Богу, який стався чоловіком для нашого збавлення, узнесем наші просьби. Молимся за святый костёл во ўсім свеце, каб мог усюды у сакраментальных знаках абвяшчаць прыйсце Бога да чалавека. Цябе просім. Молимся аб трывалым супакою для свету, каб перамагло добро, праўда і справядлівасць. Цябе просім. Молимся за ўсіх бяздомных, адзінокіх і бедных, каб знайшлі суседзяў, якія адкрыюць сваё сэрцы і дамы. Цябе просім. Молимся за хворых, каб атрымалі ласку здароўя і ў поўнай меры удзельнічалі ў радасці, якую прыносіць збаўца. Цябе просім. Молимся за памерлых, каб атрымалі радасць жыцця вечнага ў небе. Цябе просім. Молимся ў інтэнцыі спынення пандэміі каранавіруса, а таксама просім аб ласцы здароўя для хворых на ковід, каб міласэрны Бог злітваўся над намі і бараніў ад гэтай хваробы. Цябе просім. Молимся аб святло Духа Святога для лекараў, каб яго мудрасць дапамагала ў лячэнні церпячых ад розных хваробаў і заразаў. Цябе просім. Молимся за нас, сабраных ля алтара Пана, каб мы сталі дзецьмі Бога, якія паверылі, што нарадзіліся ад Бога. Цябе просім. Молимся в інтенції гэтай святой мшы аб ласцы здароўя, аб Божым благаслаўленні, апецы Маці Божай, патрэбных дарах і ласках у жыцці, таксама аб навяртанні да Пана Бога для Гузовская Чэслава і Геннадія, а таксама аб благаслаўленні Божым для ўсёй сям'і. Цябе просім. Божа, Ты наше жыццё, Ты з любові да людзей і дзеля нашага збаўлення даў нам слова прадвечнае, якое сталася целам. Пачуй і выслухай нашыя малітвы, якія мы да Цябе заносім. Праз Хрыста, Пана нашага.
Молитесь, браты и сестры, как мою вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прими ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всем. Усемогутний Боже, у сьогоднішню урочистость прийми ласкава віру, яка нас досконало єдина є з Тобою, і з'являється виразом нашого служення діля Твоєї слави, праз Христа Пана нашого. Пан з вами. Угору серце. Подякуємо Пану Богу нашому. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, усемагутны вечны Божа, бо праз таямніцу уцелаўлёнага слова зазяла для вачэй нашай душы новае святло Тваёй хвалы, каб мы, пазнаючы Бога у бачнай постаці, былі ім узнесеныя да любові нябачных рэчаў. Таму неба і зямля з захапленнем спяваюць Табе новую песню, і мы з усімі хорамі анёлаў праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля. Госанна, Госанна, на вышинях, благословленный, на приходит в имя Пана. Госанна, Госанна, на вышинях, Госанна, Госанна, на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, свяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры, абвяшчаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твоё воскресение и чакаем Твоего прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што учыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Александрам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету. І дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі удзел у жыцці вечным. У еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам,
со святыми апостолами и всеми святыми, які спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалили и прославляли Тебе праз Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Табе, Боже Ojcze Всемогутный, у едности Духа Святого, уся пашана и хвала, праз усе веки вечные. Сын Божий стаўся чалавекам, каб мы маглі стаць дзецьмі Божымі. Таму поўнай удзячнасці асмельваемся казаць. Отче наш, который есть у небе, святы будь имя Твое. Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, щоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого. Дай ласкаво супокой у дні наші, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захаваны от усялякага неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прийстя збавца нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам, просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, а дарить его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами». Передайте ближнему знак супокою. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословлений, покликаний на вечеру Ягоною. Пане, я не вартий, каб Ти вийшов до мене, але скажи тільки слово, і буде здоров'яна душа моя.
Молимся, просим Тебе, милосердный Боже, каб народжений сьогодні збавця світу, який учинив нас Твоїми дітьми, дав нам так само уділ у житті вічним, який живі і володарить на віки вічні. Пане Єзу, про заступництво Марії, Матері Твоєї, яка народила Тебе з любов'ю, а так само про заступництво святого Юсифа, чоловіка довіру, який опікувався Тобою після народження, прошу Тебе у інтенції гэтага ненародженого дитяті, якое духовно хочу усыновить, якое знаходится у небезпецы аборту. Прошу, дай його батькам любов і отвагу, каб яны не забивали свайго дитяти, а покинули йому життя, якое ти сам гэтаму дитяти предвизначив. Амен. На хвилинку присядьте, щоб послухати коротенькі об'яви. Сьогодні святі імші ще у нашому костелі будуть о 13 годині і вечором у 18:30. Завтра будем переживать святость святой семьи, будем молиться об христианском житии и святости для наших семей. У парафии Святой Семьи в микрорайоне Рыбиновская фест. Так само припоминаем, что завтра у нашем костеле о године 14:30 отбудется святочный колядный концерт органной музыки, які усіх щиро і сердечно запрошуємо. Святий імші, ну, як звичайно, у неділю. Тепер послухаємо віншування біскупа Гродненського Олександра Кашкевича на свято Божого народження і на Новий год. Миловані в Христі Пану, брати і сестри, дорогі вірники нашої дієцезії, углядаючися в убогую Бетлеємську стаєнку, у черговий раз знаходжуся разом з вами у радосному здивленні, що усемогутний Бог став дітем і менавіта таким чином дає нам себе познати. Ён приходить у свет як слабый, безоборонный Бог-чоловік, якому потрібна опека. Приходить конкретно до нас, хоче бути нами прийнятий і поселитися між нами. З нагоди свята Божого народження жадаю всім дорогим дітям, любой молоді, клопотливим суженцям, людям, закранутых хворобой и терпением, а так само кожному з вас відкрити знов, що найвеликшим щастям для чоловіка з'являється клопот про часами такую крохкую присутність Бога у нашому житті і розуміння, що Йому у допомогу потрібні наші руки і вусни, наше чуле серце і наш час, каб народжені любові могли перемінити нас і життя наших близьких. Нехай це буде час одинства, любові, надії і добрини у кожній сім'ї, в нашому громадстві і країні, бо сьогодні Бог об'являється чоловіку. Хочу пожадать, каб Новый год, який приходить, принес тільки добрі дні, почуття безпеки і упевненість, що любов Божия сподорожничає усім тим, хто на її сподівається.
каб гэта быў год поўны добрых хвілін і добрых людзей вакол нас. На час супольнага святкавання актаву нараджання Пана і ўвесь год панскі 2002 ад усяго сэрца благаслаўляю Александр Кашкевіч, біскуп Гродзенскі. Ад імя ксяндза пробашча, святароў, якія паслугуюць у нашай парафіі, хачу таксама скласці найлепшыя пажаданні, браты і сёстры, для вас, каб Езус Христус, які нарадзіўся, быў у нашых сэрцах, жыў у нашых сэрцах, у нашым жыцці, у нашых сем'ях і ў нашым грамадстве. А на перажыванні гэтых святаў Божае нараджэнне з верай прыміце Божае благаслаўленне. Пана за вами. Бог без конца добры праз уцелаўленне свайго Сына рассеяў цемру гэтага свету, а праз яго нараджэнне напоўніў святлом гэты найсвяцейшы дзень. Няхай Ён адгоніць ад нас цемру грахоў і асветіць ваша сэрцы святлом ласкі. Амен. Бог, які паслаў анёла, каб абвясціў пастушкам добрую навіну аб нараджэнні збаўцы, няхай напоўніць ваше сэрцы сваёю радасцю і ўчыніць вас вестунамі свайго Евангелля. Амен. Бог, які праз сваё ўцелаўленне паяднаў зямное з нябесным, няхай напоўніць вас дарамі свайго супакою і добрае волі і далучыць вас да супольнасці святых у небе. Амен. Благословление усемогутного Бога, Айца и Сына и Духа Святого, няхай сидзе на вас и застанется назаўсёды. Амен. Идите у супокои Христа. Паважаныя, хвілінку ўсё-такі забыўся. Цяпер будзе тэатральнае прадстаўленне батлейкі дзяцей і моладзі нашай парафіі. Запрашаю застацца на пару хвілін і паглядзець на маладых акцёраў. Дзякуй.
Бог послал анела Гавриила в город Галилейский, названный Назарет, до девы, зарученной с мужем по имени Иуда, с дома Давида, а имя девы Мария. Ты бойся принять Марию, жену твою, бо зачатая Богою, и вся Духа Святого.
знаходзімся ў Бэтлеме, дзе літаральна некалькі хвілін таму прыйшоў на свет Езус, про якога гавораць, што ён мае намер збавіць чалавецтва. Прарок Міхей напісаў даўным-даўно: «А ты, Бэтлеем, земля Юдова, ці ж меншы ты сярод тысячы Юдовых? З цябе прыйдзе мне той, які павінен быць валадаром у Ізраілі». Мы будем вас інфармаваць аб новых даведках з жыцця Езуса. З Бэтлеема да беларускага тэлебачання. Юра Кудальскіх. Ну кудись туди треба йти. Аньол гэты бок показує рукой. Юда, але ты испужался. Ты что, потому что анёл пришел по твою душу? Але ж ты не разумейка, як зрабілася бачна ў белы дзень, і як і ты анямеў разам з намі. Хлопцы, а вы задумали, чому аньоли прийшли менавіта до нас? Юда, тому что Юда пригажун. Але ж ты глупенька, як зрабілася бачна, але ж ты глупенька. Анёлы до нас прыйшлі, а ты жартачкі строіш. Ну, ўжо і пажартаваць нельга. А можа, яны з нас таксама пажартавалі і паказаліся нам, каб мы грашыць перасталі. Як гэтыя хоры пачалі спяваць: «Хвала на вышынях Богу, а на зямлі супакой людзям добрай волі». Але яны так не фальшывілі. Юда, нават не думай свае спробы паўтарыць. Як гэтыя хоры пачалі спяваць, я падумаў, што мы ў небе. Паглядзіце, якую ясную зноў мы бачым. Можа, мы ўжо прыйшлі да Збавіцеля? Хадземце паклонімся нашаму каралю. Мы знаходзімся... Спадарства, мы хотим задать вам некалькі пытанняў. Мы знаходзімся недалека ад стаянкі, дзе гадзіну таму нарадзіўся Збавіцель. Яго сэнсыйны прыход абвясцілі свету анёлы. Якому свету ён аб'явіўся нам? Бо мы бедныя і простыя людзі. Ён аб'явіўся да такіх, як мы. Ці гэта азначае заканчэнне праблемаў беспрацоўя? Але мы працу маем па сёмавечы. А што, нам дрэнна? Што азначае слова «збавіцель»? Я не ведаю, вы людзі адукаваныя, я ведаю адно. Бог, ён мае сваіх анёлаў. Яны яму паюць: «Хвала на вышынях Богу, а на зямлі супакой людзям добрай волі». А зараз мы ідзем пакланіцца Збавіцелю і Сотварыцелю ўсяго свету. Каспер, Бальтазар, долучайтеся до мяне. Давайте адпачнем перад далейшым шляхам. Па маіх падліках нам засталося пераадолець каля 6 кіламетраў. Адпачыць? Добрая ідэя, Мельхіёр. Што ў нас засталося з харчоў? У мяне ёсць інжыр, ячменны хлеб, сыр і мёд. У мяне ёсць віно і вода. Будь благословленный ты, Пане Боже, наш валадар сусвету, стваритель плодов земли.
Ну что ж, здається, небеса сприяють мені. Мене звуть Юрій Кудрицький, редактор часописа «Ведаю». Ви хутчэй за ўсіх кіруєтеся у Бетлеем, месца нараджэння Езуса? Бальтазар, Каспер, збирайтеся ў дальнейшы шлях. Поглядите, перед нами захотела зорка. Повстань, святи, бо пришло твое светло, и хвала Пана заяснела над тобою. Повести мрахи на землю, и густый змрок сповивая народы. А над тобою Пан, и Его хвала з'явилася над тобою. И пойдуть народы твоего светла, короли до бляску твоего сходу. Подними свою голову и погляди навокал. Все собраные имкнутся до тебе. Ці Збавитель знаходзіцца сярод нас? А калі так, то ці той маленькі хлопчык, які нарадзіўся ў спартанскіх умовах, ва ўбогім паселішчы, Бэтлееме, сапраўды з'яўляецца абяцанай месіяй, сынам Бога, пастух, якому аб'явіўся анёл, сказаў: «Я ведаю адно, ён Бог, ён мае сваіх анёлаў, якія спяваюць яму хвалу». Збавитель знаходзіцца сярод нас. А калі так, то ці той маленькі хлопчык, які нарадзіўся ў спартанскіх умовах, ва ўбогім паселішчы, Бэтлееме, сапраўды з'яўляецца абяцаным месіям, сынам Бога, пастух, якому аб'явіў анёл, сказаў: «Я ведаю адно, ён Бог». Ён прыйшоў з неба і мае сваіх анёлаў, якія спяваюць яму хвалу, каралі. Бо вось цемра ахінае цямлю, і густы змрок спавівае народы, а над табой яснее Пан, і яго хвала з'явіцца над табою. Шукаючы праўды, чалавек, які не шукае Езуса, шкодзіць сабе больш, чым самы шкадлівы свет, і ўсе ворагі разам узятыя. Чалавек, які нашоў Езуса, знайшоў скарб. Пане, ты так блізка, а знайсці цябе не могуць. Дапамажы, каб людзі зразумелі, што ты заўсёды прысутны сярод нас. Няхай убачаць цябе ў людзях. Слава Христу! Навекі хвала. А дзе, чалавеча, ты выпахаваў гэтыя скарбы? А, не, я не копал, як вы объявляли сбор продуктов, харчевания для бедных у нашей парафии. То есть упаковываю весь тыдзень. Это одна скрыня, а у хаце моей еще 3. Завтра принесу наступное. Тут садовина, бананы, мандарины. Все ж душа запахне. Мы маем добрых людей у парафии. Ведают, что на больше подарунка принесли тыя, что сами потребуют допомоги. У гэта тяжко поверить, але все ж подарунки трэба отнести господине Карбалевич, яка выховывае некалі детей. Дык не поспел, что я нанимать муки и цукру. А яшчэ я нанимать хлеба, бо мы жонкой подкармливаем яе детей. А я скажу тебе по секрете, что она самая богатая парафиянка. Ой, что вы такое, очі говорите? Я ж бачу, як яна живе хворовитая, нават не може на что леки купить.
А я кажу тобі, що не саме багате. Найбіднішим з'являється той, хто живе без Єсуса. Сам багатий той, кому з Єсусом добре. А, ви гэта мелі на увазі? Я вже одразу не зрозумів. Ну так добре, завтра принесу наступні 3 скринь з паном Богом. З паном Богом. Алло, слухаю вас. Добрый день. Я размаўляю со святаром? Так, мяне зовут Ксёндз Антоній Лявіцкі. Юра Кудрыцкий, редактор часопіса «Веду». Хочу взять у вас інтерв'ю. Якою буде темою нашої розмови? Я задаюся питання, ці Єзус, народжений 2000 гадоў тому назад, присутний у нашому житті сьогодні? Калі ўсюды ва ўсім шукаеш Єзуса, знойдеш яго.
наверное, наши аплодисменты, которые мы сейчас сделаем для наших тех, кто выступал, поэтому будут таким благодарностью за то, что хоть немножечко они нам еще раз припомнили, как это все было и что значит Рождество, что это не самое главное подарки, а самое главное открытое наши сердца. Поэтому спасибо вам.